Сегодня гуляем по Гродненской улочке, которая больше напоминает переулок, но все же носит статус улицы и имеет на это право, потому что корнями уходит вглубь веков, является частью славной истории Гродно с его величественными строениями. Она очень маленькая, компактная, здесь много машин, людей, но очень хорошо известна гродненцам и гостям нашего города, потому что находится в самом центре и соединяет пешеходную улицу Советскую с объездной Большой Троицкой. Речь идет об улице Доминиканской. К слову, древняя улица, которая известна еще в XVI веке. А такое имя Доминиканская она носит неспроста. Первое зафиксированное в документах XVI века название от немецкого рынка к Виленской улице. В XVIII веке один из длинных вариантов звучит так: идя к костелу доминиканов на немецкий рынок, а позже она стала переулком Троицким. В XIX веке это уже Доминиканский переулок, потом переулок Колокольный. В 1925 году улицу называют Магистратской, в 1940-м она получает имя деятеля международного коммунистического движения Клары Цеткин и носит его весь советский период. В начале 90-х наша улица становится Доминиканской. Мы зараз з вами знаходзімся на вуліцы Дамініканскай. Гэта адна з старэйшых вуліц нашага горада, якая пачала забудоўвацца прыкладна у 15-м, пачатку 16 стагоддзя. І, безумоўна, дамінантай гэтай вуліцы і гэтага месца быў дамініканскі кляштар каталіцкага ордэна дамініканаў, які пачаў тут існаваць з 17 стагоддзя. Здесь есть дома, которые носят статус историко-культурной ценности. Например, 9-й дом, возведенный в 1897 году. В 20-е годы в нем располагался табачный магазин Ясшемского, а в доме номер 5 работала типолитография Соры Лапин. В 30-е годы фабрика газированных вод Якова Розенберга. После войны размещались художественно-оформительские мастерские Белорусского отделения Художественного фонда СССР. Прекрасные виды открываются взору, если пройти через арку. Можно увидеть чудесную картину тихого старого дворика. Дамініканскі кляштар тут пачаў ужо забудоўвацца з 17 стагоддзя, і ў 17 непасрэдна стагоддзі, ў 1632 годзе быў пабудаваны касцёл дамініканскі Маці Божай Ружанцовай. І вось гэты касцёл доўгі час лічыўся самым прыгожым касцёлам нашага горада. Менавіта дамініканскі. А ўжо ў 18 стагоддзі пачалі забудоўвацца будынкі. Першапачаткова яны былі драўляныя ў 17 стагоддзі, а ўжо ў 18 стагоддзі пачалі будавацца каменныя будынкі манастыра дамініканцаў. У 1730-е гады быў пабудаваны будынак, які сёння знаходзіцца на вуліцы Савецкай, прадаўгаваты будынак, а ў 1780 годзе быў пабудаваны ўжо вось гэты будынак, які знаходзіцца за маёй спінай. І гэта быў будынак манастырскі, і там знаходзіліся розныя манастырскія установы. У тым ліку ў гэтым будынку доўгі час знаходзілася адна з самых вялікіх на той час, на 18-е, пачатак 19 стагоддзя, бібліятэк у нашай краіне. Доминиканский орден уделял большое внимание науке. Главной их целью была подготовка образованных проповедников. Монахи изучали философию, естествознание, описывали растения, животных, свойства минералов. Доминиканцы создавали крупные школы и преподавали в университетах Европы. У 19 стагоддзі в дамініканскім кляштары была створана дамініканская гімназія, і тут пачалі навучаць дзяцей. Сам касцёл праіснаваў да 1875 года. У гэты год ён быў разабраны па прычыне таго, што святары гэтага касцёла і ўвогуле монахі дамініканскага манастыра ўдзельнічалі ў паўстанні 1863 года. І касцёл на гэтым месцы быў проста разабраны. Засталіся манастырскія будынкі, і ў гэтых будынках доўгі час знаходзіліся розныя грамадскія і дзяржаўныя установы. У міжваенны перыяд, у 1920-30-е гады, у будынку, які знаходзіцца за маёй спінай, знаходзіўся гарадскі магістрат.
А ў 1939 годзе, калі сюды ўжо прыйшла савецкая ўлада, гэта стаў першы будынак гарвыканкаму. После войны в здании, которое сегодня сохранило первозданную красоту барочного стиля, размещался Дом народных ремесел. Традиция продолжилась. В наше время здесь располагается областной методический центр народного творчества.